Вітаю, шановнае спадарства. Мяне клічуць Дзміцер, і вы на канале Дзмітрыеў сад. Сёння мы вырашылі зрабіць ролик па-беларуску, і я буду апавядаць, як называюцца расліны на беларускай мове. І вось пачнём мы, канешне ж, з саду, і тут растуць у мяне пэўныя культуры. Значит, што тут расце? У першую чаргу гэта дурніцы. Па-беларуску так гэта ягада называецца, а называюць яе яшчэ буякі. Чаму ж яе называюць дурніца? А таму, што гэта ягада ў прыродзе расце на балоце, дзе побач расце багульнік. І вось багульнік мае такі спецыфічны пах і можа выклікаць галаўныя болі. Таму і гэту ягаду называюць дурніцы. А цяпер мы на гародзе. І тут растуць розныя гародныя культуры. І вось градачкі, як вы бачыце. І тут расце цыбуля. Па-беларуску так гэта культура называецца. А тутака растуць кавуны. Кавуны і дыні я пасадзіў. Гэта цеплолюбівыя расліны, таму яны растуць пад спанбондам. І вось паглядзіце, у мяне увесь гарод барозны засыпаныя пелавінамі. Для чаго гэта робіцца? Для таго, каб не расло пустазелля, а таксама было суха хадзіць пасля дажджу. Можна нават зараз, вось пасля дажджу, у тапках прайти па гароду, ніякага балота няма. А таксама на гародзе растуць і трускаўкі. Ужо яны квітнеюць, і ў гэтым годзе будзе ураджай. Ён не будзе гэткім вялікім, як мінулыя гады, таму што патрапілі трускаўкі пад мароз, і нават спанбонд не дапамог. Дарэчы, у беларускай мове амаль усе ягады яны гучаць у множным ліку. Напрыклад, парэчкі, маліны, ажыны. Вось гэта ўсё ў множным ліку. Напэўна, адзіная ягадная культура, якая гучыць у адзіночным ліку, гэта агрэст. Вось па-беларуску, ну так называецца. Зараз пакажам агрэст. Вось гэтак выглядае агрэст. Нават носьбіты беларускай мовы часта няправільна вымаўляюць назову гэтай культуры і кажуць агрэст. Але насамрэч па-беларуску правільна казаць агрэст. Пладовыя культуры ў садзе растуць, і вось гэта, напрыклад, гэта яблына. А вось тут побач маладзенькая і груша. Вось гэта парэчкі, і ў нашай мясцовасці звычайна парэчкамі называюць менавіта чырвоныя парэчкі. А ўжо чорныя парэчкі не кажуць, што гэта чорныя парэчкі, а называюць смародзінай. Ну, гэта болей русіфікаваная назова, канешне, ўсё ж такі болей граматычна правільна па-беларуску называць і тую ягаду, і другую парэчкамі. Зараз мы ў парніку, і тут растуць памідоры і агуркі. Агуркі ўжо такія великаватыя, хутка квітнець пачнуць. І, канешне ж, і ў парніку нават у мяне расце пустазелле. Тут расце і лебяда, і макрыца, і што тут толькі не расце. І ёсць вось такая незвычайная яшчэ трава, інвазіўная, называецца у нас амерыканка. Вось. А чаму амерыканка? Таму што казалі, што раней амерыканцы нібыта з самалётаў вось насенне вось гэтай травы распылілі, і яна ў нас на гародах з'явілась. Па-мойму, па-навуковаму яна называецца галінзога, вось, але ў нас клічуць амерыканка. А як яна з'явілась? З'явілась хутчэй за ўсё з насеннем. Дзесьці насенне закуплялі ў нейкіх краінах і завезлі вось яе да нас. І таму зараз яна паўсюль расце і на гародзе, і ў бульбе, асабліва ў другой палавіне лета, калі шмат дажджу, калі цёпла, вось гэта трава вельмі любіць расці. Тут у мяне зроблена градачка, і тут я ўжо пасеяў насення гарбузоў. І вось не трэба блытаць. Кавуны гэта тыя, што чырвоныя, а гарбузы гэта тыя, што жоўтыя. А то шмат хто людзей заўсёды блытаюць. Называюць то кавунамі, то гарбузамі, гэта іншыя расліны. Гарбузы гэта тыя, што мы робім з іх кашу, ці насенне лузгаем, а кавуны гэта чырвоныя, якія мы спажываем для смаку. Маюць беларускія назовы таксама і дэкаратыўныя расліны. Напрыклад, вось гэта бэс па-беларуску, а побач язмен. Язмен яшчэ не квітнее, вельмі прыхапіла яго марозам у гэтым годзе, не ведаю, ці будуць кветкі, але бэс будзе квітнець. Вось яшчэ не квітнее, у горадзе ўжо ён скончыў гэты працэс, а ў нас толькі яшчэ пачынае. Тут расце яшчэ адна раслінка, і па-беларуску яе завуць півоні. Півонію ўжо на понках, хутка
таксама будуць квітнець. Звычайна у нас у канцы мая яны квітнеюць, але ў гэтым годзе было вельмі холодна. Увесь май, яшчэ называюць, дарэчы, гэты месяц у нас травень. Вось, ну, яшчэ не квітнеюць, але, спадзяюсь, хутка будуць. Дарэчы, я не лінгвіст, па-беларуску я размаўляю папросту, гэтак як размаўляюць у вёсках, ці размаўлялі, мабыць, там 100 год таму. Зараз у вёсках у нас усё ж такі болей размаўляюць на трасянцы. Гэта сумесь рускай і беларускай мовы, альбо вымаўлення рускіх словаў на беларускі лад. І вось гэтак у нас размаўляюць. У кожнай вёсцы, у невялічкіх гарадах, нават часам і ў вялікіх гарадах, асабліва людзі, якія родам дзесьці з вёскі. І, напрыклад, са сваімі аднавяскоўцамі я таксама болей размаўляю на трасянцы, не заўсёды па-беларуску. Па-беларуску болей дзесьці з сябрамі. Вось зараз я стаю ля расліны, у нас завуць агаткі. Яе, ну, па-правільнаму называецца ірга, але ў кожнай мясцовасці чамусьці гэтыя ягады у нас называюць па-рознаму. Дзесьці размарынкі, дзесьці свідасліва, дзесьці агаткі. Ну, вось у нашай местнасці агаткі яшчэ кажуць польскія ягады, хтосьці называе. Вось тут у мяне расце шчаўе. Дарэчы, шчаўе у нас пачалі сеяць на гародах не гэтак і даўно. Раней шчаўе заўсёды збіралі на полі. Ёсць дзікае шчаўе, і па смаку яно адрозніваецца. Яно болей смачнае, як па мне. Мае нейкі водар такі пэўны, кіслату іншую, а вось гэта гароднае шчаўе ўсё ж такі па смаку яно не тое. Хоць яно і расце добра, і такія лісты, бачыце, буйныя, але смак зусім іншы. Таму для сябе я ўсё ж такі болей стараюсь збіраць шчаўе менавіта тое, што расце ў прыродзе. Дзесьці на полі, у лесе, яно смачнейшае. А тут расце тая культура, з якой звязваюць Беларусь. Вось гэта такі ў нас нацыянальны брэнд, гэтак мовіць, гэта бульба. І вось, дарэчы, бульба – гэта такое слово болей літаратурнае. Напэўна, гэта было дыялектычнае слово, так называлі вось бульбу дзесьці ў нейкай пэўнай мясцовасці. І затым ужо гэта слово ўключылі ў нейкія пэўныя слоўнікі, і яно стала агульнаўжывальным. Аднак у розных мясцовасцях у Беларусі гэту культуру таксама называюць па-рознаму. І вось у нашай мясцовасці, напрымер, заўсёды казалі картофля. Не бульба, а картофля. Бульбай болей называлі дзесьці на Гомельшчыне. А калі браць Брэшчыну, Піншчыну, там кажуць картопля. Вось таму розныя назовы і ў гэтай культуры. Сёлета я зрабіў яшчэ новы гарод невялічкі тут на полі. Ну, дзесьці сотка, тут болей не будзе. Што тут я ўжо пасеяў? Тут 2 грады, гэта фасоля, зернавая розных гатункаў, ужо пасеяна. Раней не сеяў, бо было холадна, фасоля не любіць холаду, і яна не маразастойкая. Ад марозу можа загінуць, таму вось толькі некалькі дзён назад я яе пасеяў. Ідзем далей, і тут у мяне 2 грады па 10 метраў. Што на іх расце? Расце батат, я пасадзіў батат і востры перац. Грады шырынёй прыкладна 1,20 м, даўжынёй 10 метраў. У якасці мульчу выкарыстоўваў звычайную плёнку цёмную, зрабіў вось гэтакі каркас з брусоў драўляных і паверху пусціў белы спанбонд. Ну і прыціснуў камянямі. Ну, усё трымаецца, здаецца. А вось гэту культуру мала хто вырошчвае. Спецыфічны пах яна мае, і амаль ніхто не ведае, як яна завецца па-беларуску. А па-беларуску гэта салера. Вось, на еўрапейскі лад, бо ў розных еўрапейскіх мовах таксама такая назова нейкая схожая, падобная. Вось, і па-беларуску таксама гэта салера. Тут салера, значит, чарэнкавая і карнявая. Каб яна вырасла, глеба павінна быць пагнойная. Што я сюды дадаваў пад перакопку? Дадаваў курыны гной, а таксама мінеральныя ўгнаенні, калійнае і фосфарнае ўгнаенне. Усё гэта перакапаў, ну і пасадзіў вось гэту салеру. Паміж радамі 10-40 сантыметраў, а паміж раслінамі 20 сантыметраў. Вось гэтак.
Вось гэта раслінка, напэўна, расце ў кожнага у садзе, альбо дзесьці пры дарогах. І па-беларуску дзьмухавец. А чаму дзьмухавец? Таму што калі з'яўляецца насенне, вось тут такія невялічкія парасончыкі, і калі вось так дзьмухнуць, яны разлятаюцца. Зараз яны пад дажджом не лятуць, але калі яны высахнуць, вось так будуць ляцець і распаўсюджвацца, рассявацца, і будуць новыя раслінкі з'яўляцца. Зараз мы зайшлі да суседзяў, і вось мінулай восенню я дапамагаю ім пасеяць пшаніцу. І паглядзіце, якая цудоўная пшаніца, густая, зялёная, будзе, напэўна, добры ўражай. Чаму сеюць пшаніцу яны ў сябе? Таму што сын трымае гаспадарку, куры ёсць, і вось пшаніца на корм для кур добра падыходзіць. У адрозненне ад жыта. Напрыклад, калі вы сееце жыта, куры жыта не любяць есці. Жыта ўсё ж такі лепей малоць, дадаваць яшчэ, напрыклад, ячмень, авёс ці пшаніцу, разам гэта ўсё малоць і рабіць мешанку для кур, напрыклад, з той жа картопляй, альбо дадаваць свіням у ежу. Вось гэта падыходзіць. Але жыта само па сабе, вось гэта зерня, не любяць есці куры, ну і свіні таксама не вельмі любяць. І вось яшчэ ў суседзяў, памятаеце, мы восенню рабілі ролік, здымалі пра абрэзку. І вось гэта бружмель па-беларуску называецца, гэта культура. Ужо ягадкі, самыя першыя яны спеюць, ужо бачыце, якія яны вялікія, зялёныя, і хутка пачнуць спець. Гэта ягада бружмель. І, дарэчы, у гэтым годзе, нягледзячы на моцныя марозы вясной, паглядзіце, які ўражай. Колькі ягад вісіць, і нават ужо можна заўважыць, што вось уже пачынаюць яны спець. Вось. Ужо ягадка невялічкая спелая. Нейкая дробная, канешне, гатункі тут не самыя лепшыя, але самая першая ягада. Яшчэ хочу паказаць вам незвычайна кветкі. Паглядзіце, якія прыгожыя, і вясной яны вось так квітнеюць. Гэтыя кветкі называюцца лунарыя. Спачатку яны квітнеюць, а затым з'явяцца круглыя насенныя каробачкі. Напэўна, гэтак трэба сказаць па-беларуску. І затым іх можна засушыць і ў букеты ставіць дзесьці ў памяшканнях. Вось такія культуры. І яшчэ адна раслінка, якая ў мяне на гародзе расце, гэта кветкі. І гэтыя кветкі, па сутнасці, з'яўляюцца сімвалам Беларусі. Іх называюць васількі. Ёсць нават у класікаў беларускай літаратуры вершы, прысвечаныя гэтым кветкам. І чэ забыўшыся рука, замест персідскага ўзора цвяток радзімы васілька. Але гэтыя кветкі называюцца не толькі васілёк, называюць іх яшчэ валошкі. І вось яны ўжо, бачыце, на понках хутка квітнець пачнуць. І тут я іх не сею у тым годзе, адзін раз пасеяў, і яны даюць вось гэткі самасеў. Самі рассяюцца, і бачыце, якія такія прыгожыя, моцныя, магутныя. І будзе хутка тут вельмі прыгожа. Адразу выбачаюся за тое, што рабіў нейкія памылкі у гаворцы ў сваёй. Не заўсёды я размаўляю па-беларуску, не кожны дзень. Дзякуй за падабайкі і падпіску. Да новых сустрэч!